Прывітанне, сябры! З вами Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Мы працягваем вандраваць па Беларусі ў пошуках самых цікавых мясцінаў, звязаных з нашай мінуўшчынай. І сёння мы завіталі ў вёску Вялікія Новасёлкі, што знаходзіцца прыблізна ў 45 кіламетрах ад беларускай сталіцы, побач з горадам Дзяржынск, які да 1932 года быў вядомы як Койданава. Зрэшты, гісторыя гэтага населенага пункта – гэта тэма для асобнай размовы. І нават не для адной. А зараз нас цікавіць менавіта Вялікія Новасёлкі. Наша сённяшняя вандроўка будзе складацца з дзвюх частак. У першай мы прыгадаем самыя цікавыя моманты з гісторыі Вялікіх Новасёлкаў, пазнаёмімся з сядзібай рода Кастравіцкіх, якая, дарэчы, дайшла да нашага часу ў адносна неблагім стане, а таксама пагаворым увогуле пра гэты шляхецкі род. Ну а ў другой частцы нашага падарожжа вас чакае аповед пра двух, бадай што самых знакамітых прадстаўнікоў гэтага рода – Каруся Каганца і Гійома Апалінэра, якія амаль што сінхронна на мяжы 19-20 стагоддзяў сталі па праўдзе знакавымі асобамі адпаведна для беларускай ды французскай культураў. Такім чынам, асноўная праграма дзеянняў ёсць, і мы пачынаем. Увогуле, у даўнія часы Новасёлкі не падзяляліся на вялікія ды малыя. Гэта быў адзіны маёнтак, які з'явіўся на старонках старых дакументаў у 15 стагоддзі як уладанне князёў гальшанскіх. У 1562 годзе з лёгкай рукі ды граматы Жыгімонта Аўгуста ён нават займеў статус мястэчка. Гэта магло быць выдатнай стартавай пляцоўкай для яго далейшага развіцця і паступовай трансфармацыі ў невялікі горад, але не атрымалася. У першую чаргу таму, што ў тым жа самым 16 стагоддзі землі Новасёлкаў былі падзеленыя паміж прадстаўнікамі некалькіх шляхецкіх радоў – гладкіх, радзівілаў, аколавых ды іншых. Гаспадарамі яны былі неблагімі, вось толькі ў кожнага былі свае погляды на далейшае развіццё гэтых земляў. Таму Новасёлкі не толькі горадам не сталі, але нават з цягам часу падзяліліся на непасрэдна маёнтак Новасёлкі, які цяпер вядомы як Вялікія, і аднайменны засценак, які цяпер вёска Малыя Новасёлкі, што знаходзяцца ў пары кіламетраў на поўдзень адсюль. Дарэчы, засценкі з'явіліся на беларускіх землях пасля аграрнай рэформы Жыгімонта Аўгуста, што пачалася ў 1557 годзе. Паводле яе землі маёнткаў падзяляліся на 3 часткі, кожная з якіх мела свае межы альбо, як тады называлі, сценкі. Ну а тыя землі, што ў асноўны масіў не ўваходзілі, называлі засценкамі. Іх, як правіла, здавалі ў арэнду дробнай шляхце, якую з цягам часу пачалі называць засцянковай. Вось падобная засцянковая шляхта і жыла ў Малых Новасёлках. Ну а што датычыцца Вялікіх Новасёлкаў, то напрыканцы 17 стагоддзя яны часткова перайшлі ва ўладанне да шляхцічаў Кастравіцкіх, якія паступова сталі паўнавартаснымі гаспадарамі маёнтка. Увогуле, род Кастравіцкіх вядомы на беларускіх землях з 15 стагоддзя. Яго прадстаўнікі мелі герб байбуза, ну а першым вядомых з іх быў Іван Кастравіцкі, які быў скарбнікам Сціслаўскага павета ў 15 стагоддзі. З цягам часу род пашырыў свой уплыў і ў 17 стагоддзі займеў немалыя ўладанні ў асноўным на Смолімшчыне, але і пад Менскам таксама. Вось якраз такі Вялікія Новасёлкі і адносіліся да іх шэрагу. Увогуле, сядзіба на гэтым месцы існавала і раней, але менавіта гэтае аблічча, набліжанае да стылістыкі класіцызма, яна набыла падчас перабудовы, што пачалася ў 1820 годзе. Перабудова гэтая, дарэчы, не абмяжоўвалася выключна будынкам палацу. У поўнай адпаведнасці з тагачаснай модай вакол сядзібы быў створаны парк з брамай на ўездзе, мелася стайня ды іншыя гаспадарчыя пабудовы. Так што праца вялася з размахам. Будынак палацу выдатна захаваўся да нашага часу. Зараз тут размешчаная бальніца.
Праўда, за апошнія дзесяцігоддзі аблічча будынка істотна памянялася. Як па мне, не ў лепшы бок. Усё ж такі сайдынг ды іншыя сучасныя матэрыялы не надта стасуюцца з класіцызмам 19 стагоддзя. Але, тым не менш, нельга не адзначыць, што стан гэтай сядзібы ў лепшы бок адрозніваецца ад большай часткі шляхецкіх сядзібаў мінскага наваколля. Ну а што датычыцца антуража мінулых часінаў, то яго выдатна стварае будынак колішняй стайні, што знаходзіцца тут непадалёку. Дарэчы, шляхцічы кастравіцкія адзначаліся падкрэслена ліберальным стаўленнем да сваіх сялян. У адрозненні ад некаторых іншых тагачасных землеўладальнікаў, яны не ставілі перад сабою мэту выціснуць усе сокі са сваіх падданых. Наадварот, яны лічылі, што заможны селянін – гэта ключ для паспяховай працы ўсяго маёнтка. Таму задоўга да адмены прыгоннага права кастравіцкія адмянілі паншчыну ў сваіх маёнтках, замяніўшы яе адэкватным грашовым падаткам. Так што не дзіўна, што яны карысталіся заслужанай павагай у наваколле. Ды і гаспадарамі яны былі добрымі. Напрыклад, каб не марнаваць грошы на закупку цэглы, яны пабудавалі ўласны невялікі цагляны завод, які працаваў на мясцовай гліне. Паскоранае развіццё сядзібы кастравіцкіх у вялікіх Навасёнках працягвалася 4 дзесяцігоддзі да паўстання Кастуся Каліноўскага. Адразу 3 браты кастравіцкія – Казімір, Карэль ды Міхал Апалінарый – далучыліся да шэрагаў паўстанцаў. Але, як вядома, царскія ўлады здолелі задушыць сваіх праціўнікаў. Таму вялікія Навасёнкі ў кастравіцкіх адабралі. Казіміра і Караля выслалі ў Сібір, і толькі 3-й брат Міхал Апалінарый здолеў у апошні момант уцячы ад арышту і з'ехаць на радзіму сваёй жонкі Джуліі ў сонечную Італію. У яго была дачка Анжаліка, прыгажуня, светская ільвіца ды авантурыстка, якая і стала маці Вільгельма Альберта Уладзіміра Александра Апалінарыя Кастравіцкага, які пакінуў важкі след у гісторыі еўрапейскай культуры пад больш кароткім псеўданімам Гійом Апалінэр. Але пра яго жыццё, творчасць ды абвінавачванне ў крадзяжы Моны Лізы мы пагаворым у другой частцы нашай вандроўкі. Не абыдзецца, канешне ж, і без аповеду пра стрыечнага дзядзьку Гійома Казіміра Кастравіцкага, больш вядомага як каруська ганец, які хаця і нарадзіўся ў Сібіры, але вырас апантаным беларусам і шмат чаго зрабіў у пачатку 20-го стагоддзя для адраджэння беларускай культуры. Зрэшты, больш падрабязны аповед пра гэтых асобаў чакайце на наступным тыдні. Ну а сёння надышоў час развітвацца. Разам з вами быў Лявон Казакоў і праект «Гісторыя без межаў» на добрым канале. Шчыра віншую вас з калядамі і навагоднімі святамі. Няхай шчасце, здароўе, удача і каханне не абмінаюць вашыя дзверы. Да наступных сустрэчаў!